Святой, коснись меня, ведь Ты только можешь сердце плотяное мое изменить, напои меня живою водою, жажду как никогда Тебя я. Дух Святой, коснись меня, ведь Ты только можешь сердце плотяное мое изменить, напои меня живою водою, жажду как никогда Тебя я. Небеса там, где Ты, реки благодати, дождь милости не сводит на нас, ведь Ты здесь среди нас. Как Ты, Дух Святой, мое сердце видишь, знаешь, почему я плачу, смеюсь милостью своей. Меня Ты окружишь, и покой свой к Тебе я найду. Только Ты, Дух Святой, мое сердце видишь, знаешь, почему я плачу, смеюсь милостью своей. Меня Ты окружишь, и покой свой к Тебе я найду. Небеса там, где Ты, реки благодати, дождь милости не сводит на нас, ведь Ты здесь среди нас. Небеса там, где Ты, реки благодати, дождь милости не сводит на нас, ведь Ты здесь среди нас. Дух Святой, коснись меня, ведь Ты только можешь сердце плотяное мое изменить, напои меня живою водою, жажду как никогда Тебя я. Небеса там, где Ты, реки благодати, дождь милости не сходит на нас, ведь Ты здесь среди нас. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого, Amen. Ана з вами. И с Духом Твоим. Збав нас, Пане, наш Боже, и вызвали нас от язычников, как мы прославляли Твое святое имя и гонорились Твоею славою. Гэтымі словамі антифона на ўваход распачынаем святую імшу у чацвёртую звычайную нядзелю. Распачынаем новы тыдзень. Тыдзень працы, абавязкаў, усё тое, што нас чакае. Хочам даверыць Пану Богу. Прыходзім сёння ў Дом Божы, каб папрасіць у Бога аб благаслаўленні, каб папрасіць аб патрэбныя ласкі і сілы на гэтыя дні нашага жыцця, на ўсе тыя справы, якія нас чакаюць. Праставім Пану Богу гэтыя малітвы, гэтыя патрэбы, гэтыя інтэнцыі, з якімі сёння да яго прыходзім. Я падчас гэтай святой імшы малюся
Амблас життя вічного у володарстві небесним для померлого Леоніда Тумілевич, якого вспоминаем у 13-ю годовину після смерті. На початку святої імши перепросим Бога за нашу грешність і недосконалость. Сповідаюся Богу всемогутному. Брати і сестри, що згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занепадом. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу нас святейшою, завсюди Пану Марію, усіх ангелів і святих, вас, брати і сестри, моліться за мене, до Пана Бога. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Покой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе. Кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей. Ани Боже, Володар небесный, Боже, Отче всемогутный, Святый, только Ты наш Пан.
najwyższejszy Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalił Boga Ojca. Молимся. Пане наш Боже, ученика мы усёй душою Тебе прославляли и любили усіх людей щирим серцем. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Другозаконня. Мойсей промовив до народа, кажучи: «Пан Бог твой установит сирот тебе пророка з братов твоих, подобного до мяне. Яго будете слухать, як просив ти Пана Бога свайго на Гаребе, у день сходу кажучи: нехай не почую голоса Пана Бога майго, і нехай не убачу больш гэтага вялікага агню, каб мне не памерці. І сказаў мне Пан: добре яны сказали, я установлю им пророка з братоў іхніх, падобнага да цябе, і укладу мае словы у вусны ягоныя, і ён будзе казаць ім всё, што я загадаю яму. І кожны, хто не паслухае маіх слоў, якія будзе ён казаць у маё імя, з таго спаганю я. Пророк жа, які асмеліцца сказаць у маё імя тое, чаго я не загадваў яму сказаць, ці будзе прамаўляць у імя іншых багоў, павінен памерці». Гэта Слово Божие. Не робите жорсткими сердце ваши, не робите жорсткими ваши. Придите, заспяваем Пану, ускликнем Богу скале нашего збавления, станем с подякою перед обличием Ягоным, у песнях ускликнем Ему. Не робите жорсткими сердце ваши. Придите, поклонимся и упадем, укленчим перед Паном, який нас творил. Бо Он наш Бог, а мы народ Его найпашие овечки Ягоные. Не робите жорсткими сердце ваши. О, как вы послухали сёння Ягоный голос, не робите жорсткими сердце ваше, як уме рыба, як на пустыні у день Маса, где мяне спокушали айцы вашыя. Вы пробовали мяне, хоть и бачили справы мае. Не робите жорсткими. Читание первого послания святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, я хочу, как вы были бесклопотными. Не женаты клопотиться про справы Пана, як сподобаться Пану, а женаты клопотиться про справы гэтага свету, як сподобаться жонцы, и он поделены.
Таксама незамужняя жанчына і дзева клапоціцца пра справы Пана, каб быць святою і целам, і духам, а замужняя клапоціцца пра справы гэтага свету, як спадабацца мужу. Кажу гэта для вашай карысці, не для таго, каб накінуць на вас путы, але для таго, каб вы добрапрыстойна і неадрыўна служылі Пану. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Народ, які сядзеў цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю зазяла святло. Аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Marka. У гороdzie Кафарнаумie Jezus увайшоў у шабат у сінагогу і навучаў. І здзіўляліся вучэнню ягонаму, бо ён вучыў іх як той, хто мае ўладу, а не як кніжнікі. І быў тады ў сінагозе чалавек, апанаваны нячыстым духам, які закрычаў: «Што табе да нас, Езус Назаранін? Ты прыйшоў загубіць нас? Ведаю цябе, хто ты, Святы Божы». Але Езус забараніў яму, кажучы: «Замоўкні і выйдзі з яго». Тады дух нячысты, таргануўшы яго і закрычаўшы моцным голасам, выйшаў з яго. І здзівіліся ўсе, што пыталіся адзін у аднаго, кажучы: «Што гэта? Новае вучэнне, якое мае моц? Ён і духам нячыстым загадвае, і яны слухаюцца яго». І адразу разышлася пра яго чутка па ўсёй ваколіцы Галілеі. Гэта слова Пана. Похвалёны Иисус Христос. Як неделька прошла, як тыдзень пройшоў? Супер? Скажи еще раз. Супер! У всех так? Молодец. Супер. Сапраўды з Божым благословеннем пражылі гэтую недельку. Зноў прыходзім у святыню Божую, каб Богу падзякаваць, але таксама і папрасіць аб патрэбныя ласкі на новы гэты надыходзячы тыдзень. Уважліва сёння, дзеткі, слухалі Евангелие? Пра што сёння было ў Евангеліі мова? Пра што гаварылася? Ну, пра што? Пан Езус там быў. Про то, что в кого-то вселился злой дух. Не, наоборот. Што пан Езус, навучаючы ў сінагозе, заўважыў чалавека, які там прысутнічаў, які быў апанаваны злым духам, нечыстым духам, якога пан Езус выганяе з гэтага чалавека. Бо з гэтым злым духам, гэтым нечыстым духам чалавек гэты быў зняволены. Ён дзесьці, не ведаем, у Евангеліі не гаворыцца, што ён там рабіў, можа, штосьці крычаў, можа, яксьці сябе дзіўна паводзіў там, але пан Езус яго аздраўляе. Як бачым, Езус прыходзіць у сінагогу, каб вучыць людзей словам, учынкам, бо зрабіў цуд аздараўлення, выгнаў гэтага нечыстага злога духа. Напэўна, сёння мы можам не заўважаць, не бачым, можа, хтосьці апанаваны злым духам, але праз грэх мы зняволеныя. Кожны праз грэх зняволены, бо грэх робіць чалавека нявольнікам. Бачылі, можа, калісьці, не ведаю, дзесьці наручнікі бачылі? Калі адзець чалавеку наручнікі на рук, то што ён будзе? Свабодны ці не? Не свабодны. Ён не зможа нармальна взяць лыжку, каб паесці, кубак, каб выпіць чай, так? Не зможа.
нармальна. А калі свабодны, то ўсё гэта вельмі лёгка, проста можна зрабіць. Так вось, чалавек апанаваны злым духам таксама не можа нармальна функцыянаваць і жыць з Богам, таму што ў ім жыве злы дух. І Езус сёння аздараўляе. Але як вернемся у сённяшні, скажем, час, дзе мы жывем, чым мы можам быць апанаваныя? Можа, не злым духам, але чым яшчэ? Рэчамі можам быць апанаваныя? Якімі? Телефоном, компьютером, телевизором. Супер. Усё назваў, амаль што ўсё. Але яшчэ да гэтага можна там дабавіць. Телефон. Телефон, еще раз телефоном. Ноутбук и И что-то там еще. Ну? приставка. Приставка. Много-много гульней. Давайте трошки уже зробим подсумованием. Телефоном можем быть зняволены? Можем. Компьютером, гульнями, цукерками, грошима? Можем. Можем быть зняволенымі, таму што чалавек з'яўляецца нявольнікам, скажам, гэтых рэчаў, калі яны пачынаюць панаваць над ім. Але Езус Христус вызваліў нас з няволі граху, зрабіў нас вольнымі людзьмі, даў нам розум, даў нам патрэбныя ласкі, патрэбныя сілы, каб мы былі разумнейшымі. І каб мы ўсімі гэтымі рэчамі, якія па самай справе і сутнасці сваёй з'яўляюцца карыснымі для чалавека. Хто любіць салодкае? Дарослыя не любяць. Дарослыя не хочуць з намі ўдзельнічаць у святой імшы, не хочуць разважаць. Ну нічого, мы будзем старацца, щоб яны таксама ўдзельнічалі. Наступную нядзелю пайду з мікрафонам да іх, добра? У каго ёсць камп'ютар, якім карыстаюцца, напрыклад, бацькі працуюць, мы дзесьці штосьці печатаем. Ёсць, добра. Телефон у кожнага ёсць, амаль што у кожнага. Все гэта нам патрэбнае ў жыцці? Патрэбнае. Грошы таксама патрэбныя, каб штосьці купіць, адзецца, паесці і так далей. Все гэтыя рэчы, яны па самой сутнасці добрыя, але калі яны намі не пануюць, калі мы з'яўляемся гаспадарамі свайго жыцця, калі мы з'яўляемся гаспадарамі гэтых рэчаў, і мы над імі пануем. Таму жадаю сабе і вам, каб гэтыя рэчы, каб усе гэтыя, скажам, гаджеты, не гаджеты, якія ў нас ёсць, не забіралі ў нас шмат часу, каб мы навучыліся імі добра карыстацца, каб усе гэтыя зямныя даброты, якія ў нас ёсць, якія, скажам, мы здабываем, каб яны дапамагалі нам дайсці да вечнасці. Бо толькі там мы будзем свабодныя, вольныя разам з Богам, каб гэтыя рэчы таксама не знявольнівалі нас тут на зямлі, каб мы былі вольныя і каб мы былі гаспадарамі над імі. Гэтага сабе і вам жадаю. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Тварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святлого святла, Бога сапраўднага на Бога сапраўднага, народжанага і створаного. Ад кого все сталося. Ён для нас, людзей, і для нашего збавлення, прийшов з неба і уцілавіўся ад Духа Святого для Марії, і стався чоловіком, укрыжаваны за нас при Понскім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес паводле Писання, і усійшов на небо, сидіть праворуч Отця, і знов прийде в хвалі, судить живих і померлих. Його володарство не буде конца. Вірую в Духа Святого, Пана і Животворцю, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцем і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророку, вірую в один святий католицький і апостольський костюм для odpuszczenia grzechu i czekania wzkrzeszenia i życia wiecznego. Подякуємо Богу
за скіраванае да нас слова і з вераю ўзнясём да Пана Бога супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святого Айца і біскупаў, каб яны цешыліся няспыннай падтрымкай і дапамогай Духа Святога. Цябе просім. Молімся за людзей, якім даручана ўлада, каб яны адчувалі ўсю паўнату сваёй адказнасці перад Богам і людзьмі. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх напаткалі жыццёвыя цяжкасці, каб яны спадзяваліся на дапамогу Бога і атрымалі святло Духа Святога. Цябе просім. Молімся за маладыя сужанствы, каб яны атрымалі добрыя умовы для жыцця. Цябе просім. Молімся за ўсе сем'і ў нашай краіне, каб заўсёды з радасцю яны прымалі новае патомства, якім адорвае іх Бог. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы ўмелі выбіраць у сваім жыцці сапраўдныя каштоўнасці, на якія ўказвае нам Евангелі. Цябе просім. Молімся аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для памерла Леаніда Тумілевіч. Цябе просім. Всемагутны Божа, Ты ведаеш нашыя патрэбы і чакаеш, калі мы будзем гатовыя прыняць Тваю дапамогу. Учыні, каб нашыя сэрцы былі гатовыя прыняць Тваю любоў. Праз Хрыста, Пана нашага. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру из рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего. Усемогутный вечный Боже, прими ласкаво дары, якія мы сыноўне данасцю складаем на Твоим алтары, и перемени их у сакрамент нашего откупления, праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серці. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Паннай Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Вершине
Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у єдності з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть свою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Успоминаючи смерть і змертве повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсяяний по всім світі, удоскональ його у любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Александром, його допоможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, про Леоніда Тумілевич і про усіх, хто у Твою ласку дійшов з гэтага свету, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Езус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні наші, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. О Твоё владарство.
Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варто, каб ты увайшов до меня, але скажи только слова, и будь благословен. Ты Бог, для людей этих Ты царь, для страны этой Ты наш Господь, и во тьме этой Ты свет, Ты надежда, где ее нет, миром жизнь наполняешь лишь Ты. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. В этом городе Ты Бог, для людей этих Ты царь, для страны этой Ты наш Господь, и во тьме этой Ты свет, Ты надежда, где ее нет, миром жизнь наполняешь
лишь ты. Не такие, как наш Бог, не такие, как наш Бог. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. Молимся. Умацаваныя сакраментам нашага адкуплення, просім Цябе, Пане, каб гэты дар, які дае жыццё вечнае, умацаваў нас у сапраўднай веры праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табой пасля народзінаў, прашу Цябе у інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амин. Послухаємо об'яви. Святий Różaniec на гэтым тыдні просім правесці наступныя różańcowe групы. Панядзелак нараджэнне Найсвяцейшай Панны Марыі. У аўторак о гадзіне 18 Маці Божай Чанстахоўскай. У сераду каралевы веравызнаўца, у чацверг Маці Хрыстовай, у пятніцу звеставання Пана, у суботу Маці Божай Тройчы Цудоўнай, у нядзелю ў 18 гадзін каралевы пабожных школаў. Інтэнцыя жывога różańca на месяц люты. Молімся, каб Бог благословіў усіх, хто лечыць і клапоціцца пра хворых, таксама даў здароўе хворым.
На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 1 лютага 7-я гадавіна біскупскай кансекрацыі ксяндза біскупа Юзефа Станеўскага. Заахвочваем усіх да малітвы за дапаможнага біскупа нашай гродзенскай дыяцэзіі. 2 лютага у аўторак свята ахвяравання Пана, традыцыйнае свята Маці Божай Грамнічнай. Успамінаецца дзень, калі прынеслі Езуса ў святыню, каб выканаць прадпісанне старога запавету. Гэта свята спаткання Хрыста з сваім народам, і гэтым святам акончваюцца ўрачыстасці, звязаныя з аб'яўленнем свету уцелаўлённага слова. Святыя імшы ў нашым касцёле о гадзіне 9, 11, 13 і ў 18:30. О гадзіне 16 святой імшы не будзе. Згодна са старадаўняй традыцыяй у свята ахвяравання Пана благаслаўляюцца свечкі, так званыя грамніцы, якія запальваюцца падчас буры, грому з малітваю аб апецы і абароне. Сестра тоже хочет в микрофон говорить, там свое что-то. Грамніцы захоўваем у нашых дамах як знак асаблівай апецы Маці Божай над намі. Благаслаўленне свечак адбудзецца падчас кожнай святой імшы. У свята ахвяравання Пана таксама адзначаем сусветны дзень кансекраваных асобаў, памятаем у сваіх малітвах пра нашых сястёр законных, якія працуюць у нашай парафіі, пра сястру Галіну, сястру Анну. У гэты дзень пасля кожнай імшы будзем збіраць ахвяраванні на манаскія кляўзуровыя кляштары. 3 лютага ў сераду успамін святога Блажыя, біскупа і мучаніка. Святы Блажый быў біскупам у Арменіі. Ушаноўваецца ён як апякун у хваробах горла. У дзень святога Блажэя молімся і просім Бога аб здаровым горле, а таксама аб Божым выкарыстанні дару голасу. Падчас кожнай імшы адбудзецца асвячэнне свечак і благаслаўленне горла. Святыя імшы ў нашым касцеле у 8, у 9 і ў 18:30. 4 лютага, гэта першы чацверг месяца, молімся аб шматлікіх іх святых пакліканнях да святарскага, манаскага, місійнага жыцця. Святая гадзіна і малітва ў гэтай інтэнцыі ў нашым касцёле ў 17:30. 5 лютага у пятніцу успамін святой Агаты Панны Мучаніцы. Ва ўспамін святой Агаты ў нашай парафіі святыя імшы будуць таксама адпраўляцца ў 8, у 9 і 18:30. Хрысціянская традыцыя перадала нам веру ў тое, што гэтая святая з'яўляецца асаблівай заступніцай перад Богам у небяспецы пажару. Таму падчас літургіі будуць благаслаўляцца хлеб і вада, каб яны сталі дапамогай у захаванні нас ад розных небяспекаў, у прыватнасці ад бедства пажару. Гэта таксама першая пятніца месяца. Асаблівым чынам ушаноўваем Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса, набажэнства ўзнагароджання сэрца збаўцы о гадзіне 9. 6 лютага успамін святых Паўла Мікі і паплечнікаў, мучанікаў. Гэта першая субота месяца, падчас якой ушаноўваем безаганнае сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі. Набажэнства да Маці Божай о гадзіне 9 пасля супольнага ружаньца. І 7 лютага ў наступную нядзелю, гэта першая нядзеля месяца, нядзеля адарацыйная, як заўсёды пасля імшы о гадзіне 9 адарацыя Найсвяцейшая сакраменту да гадзіны 13 і пасля імшы ўрачыстае благаслаўленне і змена ружаньцовых таямніц. Шчыра дзякуем усім вам, дарагія мае, за магчымасць наведваць вашыя дамы, памяшканні, за асведчанне вашай веры і за вашу адкрытасць. Таксама у закрыстыі можна набыць грамнічныя свечкі. Шчыра дзякуем усім вам за супольную малітву, за складзенае ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму пра заступніцтва Маці Божай Лідскай. І яшчэ адна такая аб'ява. Учора наш ксёндз Раман адзначаў свой дзень нараджэння.
Таму сёння яшчэ раз віншуем з яго з гэтай нагоды, жадаем Божага благаслаўлення на кожны дзень, моцнага здароўя, таксама моцнай і жывой веры, каб кожны дзень быў праслаўленнем Бога нашага Айца. І дзякуй вялікі за ўсё, што ён робіць. Солнце сыплет нам с небесов кронки золотых променев. Разом с нами хочет скласти слово доброе зачення. Хоч высоко в небе солнце, бедовать об тым не трэба. Мы молитвами своими стягнем солнце просто з неба. Хай заўсёды ксяндзу Роману сонейка любові свеціць. А тым сонейка хай будуть люди добрые и дети. Хай вас Бог благословляет и живе у вашем сердце. Маті Божия тримает вас заўсёды у опецы. Wielki dziękuję za winszowanie, za pamięć i modlitwę i nie tylko. Z wiary prymicie Boże błogosławienie. Pan z wami. Niechaj błogosławić was Bóg Всемогутний, Ojciec, Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrysta. Wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy Maryjego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy Maryjego i Maryję, Matkę Jego. Witajcie z ukochany, od patriarchów czekamy, od narodu upragniony, od proroków ogłoszony, od narodu upragniony. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и на веки вечные. Аминь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и на веки вечные. Аминь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и на веки вечные. Аминь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Похвалений Ісус Христос.